Добры дзень, паважаныя слухачы і гледачы гэтага стрыму. У эфіры Еўрарадыё, у студыі працуе Марыся Вайтовіч. Адразу хачу вас павіншаваць усіх з Днём Волі, пажадаць вам усім аднойчы прачнуцца сапраўды ў вольнай краіне, без дыктатуры, вось з тымі нашымі марамі, якія стануць нашай рэчаіснасцю. Сёння у нас у гасцях паліталагіня і кандыдатка гістарычных навук Роза Турарбекова. Дзень добры, прывітанне. Дзень добры, віншую усіх беларусаў і беларусак таксама з Днём Волі. Жыве Беларусь! Жыве вечна! Сёння абмяркоўваем дзве важныя тэмы: вызваленне беларускіх палітвязняў праз змены санкцыйнай палітыкі, а таксама сітуацыю вакол Ірана, якая можа паўплываць на бяспеку ўсяго рэгіёна Блізкага ўсходу. Я заклікаю вас быць актыўнымі, пакідаць каментары і пытанні пад нашым стрымам. Будзем рабіць гэты эфір яшчэ больш цікавым для вас. Ну і мы пачынаем, і пачнем, напэўна, з беларускай, я думаю, павесткі. Апошнія навіны пра вызваленне каля 250 палітвязняў і магчымую адмену часткі санкцый Злучаных Штатаў. Ну і, у прынцыпе, уже мы бачым, што гэта санкцыі некаторыя адмяняюцца і адмянілі, выглядаюць як палітычны абмен. Ці можна казаць пра фармаванне нейкай новай мадэлі, калі правы чалавека становяцца інструментам перамоваў увогуле? Правы чалавека ці санкцыі з'яўляюцца інструментам перамоваў? Ну, у прынцыпе. З якога пункту гледжання? Таму што калі мы разглядаем наши інтарэсы, то з нашего пункту гледжання гэта ўсё ж такі мэта. Я маю на увазе вызвалення палітзняволеных, і, конечно, это же ўсё як бы у гэтым кошыке правы чалавека. А вось што гэта азначае для амерыканскай адміністрацыі, гэта іншае пытанне. Ну а для Лукашенко гэта ўвогуле зразумелае пытанне. Я маю на увазе, што ён інструменталізуе гэтые вызваленні як бы такую, з такой мэтай, каб атрымаць адмену санкцый. Гэта відавочна. Вось, но тут як бы трэба ўсё ж такі зрабіць такую увагу адносна вось таго, яком суб'екце мы з вами зараз размаўляем. Абмяркоўваем мы інтарэсы Злучаных Штатаў, гэта адно. Абмяркоўваем мы з вами інтарэсы Лукашенко, гэта іншае. А калі мы гаворым пра грамадзянскую беларускую супольнасць, гэта трэцяе. І таму вось тут трэба як бы, ну, з майго пункту гледжання, такое рабіць такую дыверсіфікацыю аналіза. Таму што калі мы ўсё звалім у кучу, мы нічога добрага Мы можем разгледзець гэта з розных бакоў, але мне вось цікава, ці не стварае гэта ўсё вось, што адбываецца, такая якобы логіка такіх перамоваў, небяспечны прэцэдэнт, калі вызваленне людзей фактычна становіцца элементам торгу паміж дзяржавамі? А што было дагэтуль? Ну, дагэтуль людзі что было? Людзі сядзелі. Не, я маю на увазе, што было дагэтуль. Я маю на увазе вось цыклы адносна 2010 года, а таксама 2007 года. Адбывалось тое ж самае. Гэта тая формула, якая працуе з Лукашенко. І вось амерыканцы ею карыстаюцца, но зараз мы сведчым аб тым, аб іншай маштабы. А вось і з гэтага пункту гледжання мы павінны разглядаць, потому что по-другому, прабачце, і іншы як бы падыход да Лукашэнкі не працуе. І яго пазіцыя такая: да 2000, ну, я не ведаю, 24 года, так? Вось мы бачылі, што ўвогуле нічого не працавала, не, ну, я маю на увазе, не было ніякіх навін. Ну, для ўсяго трэба час. Вось, для таго, як бы Лукашенко зрабіў вось гэты крок наперад Злучаным Штатам, для гэтага таксама спатрэбіўся час, спатрэбілася змена адміністрацыі, спатрэбіўся змена кантэкста мировой палітыкі. Таму мы зараз з вами бачым вось гэты працэс, які вось, напрыклад, у 2023 ці 22 годзе увогуле, ну, мы лічылі, што гэта немагчыма, таму што як бы, ну, была вайна, она насамрэч і зараз ёсць, но як бы вось абставіны былі іншыя, таму што, ну, у власти ва ўладзе у Злучаных Штатах была дэмакратычная адміністрацыя, у яе былі іншыя прынцыпы. Зараз мы глядзім, ну, вось такая, як это, прагматызацыя знешняй палітыкі Злучаных Штатаў. Я так мяркую, што гэта не вельмі дрэнна нават для нас, я маю на увазе дэмакратычную супольнасць, і час ад часу Лукашенко не зусім упэўнены ў тым, што гэта ўвогуле на 100% карысна для яго. Таму тут трэба разважаць пра тое, што хто што атрымлівае і якія, ну, бенефіты хто атрымлівае. Ну, вось так, няма вось 100-адсоткавай перамогі над Лукашенко. Як гэта можна зрабіць без прысутнасці ў стране, у краіне, прабачце? Гэта ўвогуле складана. І з майго пункту гледжання, зараз вось тую дынаміку, якую мы назіраем, яна не вельмі дрэнная. Таму вось спаборнікі вось гэтай жорсткай лініі, я ім хачу казаць, што вось калі я, напрыклад, вела курс «Канфлікталогія» у БДУ, я сваім студэнтам гаварыла пра тое, што добрае пагадненне ці добрая сделка, калі мы с вами будзем карыстацца новамоднымі гэтымі тэрмінамі, яна ўвогуле тады добрая, калі усе бакі незадаволены. І вось зараз я як бы назіраю, што Лукашенко і таксама беларускія дэмакратычныя сілы не зусім задаволеныя. І я лічу, што гэта добрая прыкмета таго, што сделка насамрэч не дрэнная. Злучаныя Штаты, яны задаволены, таму што ў іх імідж палепшаецца і гэтак далей. Вось нам, конечно, хотелось бы 100-адсоткавай перамогі. Но вось гэта немагчыма зараз. Пакуль Трамп змягчае санкцыі, Еўросаюз трымае рубяжы. Вось якія можна зрабіць нейкія, можа, прагнозы, так, на будучыню, якімі будуць стасункі, па-першае, паміж ЗША і Еўропай, так, і як гэта ўвогуле можа паўплываць, ну, у прынцыпе, на пазіцыю у дачыненні да нас? Ну, я не ўпэўнена ў тым, што у аджэндзе адносін паміж Злучанымі Штатамі і Еўропай Беларусь з'яўляецца як бы поінтам нумар адзін. Насамрэч там много поінтаў, і мы насамрэч у гэтым лісце, я так разумею, што недзе там на пятым ці шостым месцы. Но ўсё ж таки мы ёсць, таму што зараз мы назіраем гэтыя перамовы, назіраем нейкія вынікі гэтых перамоў. Это па-першае, па-другое, это пытанне рэгіянальнай бяспекі, я маю на ўвазе еўрапейскай бяспекі, і вось у гэтым сэнсе, конечно, тое, што адбываецца зараз, вось гэты перамоўны працэс з Беларусю, еўрапейцы за ім вельмі уважліва, вось яны гэта назіраюць, і мы бачым, што зараз Злучаныя Штаты нават узялі курс на такое вось прасоўванне далей гэтага трека, напрыклад, у адносінах з Літвой. Гэта зараз уже відавочна. Вось таму як бы вось такім чынам, я так зразумела, і далей будзе дзейнічаць Вашынгтон вось з Еўропай, не з усей Еўропы, а з часткай, я маю на увазе, вось, напрыклад, з Літвой. Таму што зараз адносіны паміж Злучанымі Штатамі і Еўропай складаныя, і гэта было відавочна, калі мы з вами назіралі тое, як адбываецца камунікацыя паміж адміністрацыяй Трампа і краінамі НАТО і таксама Еўразвяза адносна Бліжняга ўсходу, Блізкага ўсходу. І вось па гэтаму прыкладу мы бачым, што Ну, ведаеце, не ўсё так добра, і вось Трамп был вельмі незадаволены тым, што яго не падтрымалі, тое, што вось не сталі як бы удзельнічаць у гэтай вайне, каб там не ведаю, там Армузскую гэты канал адчыніць і гэтак далей. Вось мы глядзім, што Злучаныя Штаты і Еўропа ўсё далей і далей адзін ад другого, і не ведаю, да чаго гэта прывядзе, напрыклад, на пытаннях рэгіянальнай бяспекі. Таму што зараз, с майго пункту гледжання, найбольш важное пытанне — это працягванне падтрымкі Украіны і вось вынікі гэтай вайны паміж Расіяй і Украінай. І гэта будзе як бы напрямую, да, вось, паўплывае на трек з Беларусю і таксама адносіны паміж Еўропай і Злучанымі Штатамі, Еўропай і Беларусю. То тут не трохкутнік нават і не чатырохкутнік, то тут як бы такая складаная, много такая уровневая, да, гульня. Таму вось з майго пункту гледжання трэба разглядаць, калі мы разважаем пра будучыню і пра адносіны паміж Беларусю, Еўропай, Беларусю, Злучанымі Штатамі, тут ёсць два важных пытанні. Першае — гэта бяспека мяжы паміж Еўразвязам, краінамі НАТО адначасова і Беларусю. А Беларусь зараз гэта не выключна Беларусь, гэта саюзная дзяржава, прабачце. Гэта единая як бы вось абаронная прастора, і гэта не сказки. Гэта не казкі. Это насамрэч так. Вось. Гэта з аднаго боку. З другого боку, як будзе адбывацца вось разгортавацца там, я не ведаю, военные дзеянні на украінском фронте, будзе працягвацца падтрымка з боку Злучаных Штатаў, таму што без Злучаных Штатаў будзе вельмі складана. Вось, і вось тут таксама ёсць гэтае пытанне. Таму мы зараз бачым вось такую гульню рэгіянальна-глобальную, яна звязана. І Беларусь, яна ў кантэксце вайны і бяспекі. Ну і, конечно, за спиной стаіць наш усходні сусед, я маю на увазе Россию. І вось гэта ўсё трэба разглядаць у кантэксце адносін паміж Захадам і Россией. Каб трошкі яшчэ паразмаўляць па нашай павестке, вось што вы заўважылі падчас апошняга вызвалення такое важнае? Можа, нешта адрознілася ад таго, што было? Вось, частка беларусаў пераехалі ў Літву, 15 чалавек, так, група беларусаў, але шмат людзей засталося там. У мяне прыватна, у мяне ёсць там пытанне, напрыклад, увогуле, а ці выйшлі гэтыя людзі ўсе? А што з імі будзе? Вось я памятаю, што калі вызвалялі перад гэтым, так, беларусу, многія казалі, што вось беларусу вывозіць за мяжу, людзі там некаторыя хацелі бы застацца дома, як так можна, гэта негуманна. Ну, зразумела, што негуманна, але я так разумею, што выбара не было у людзей, якіх пакінулі ў Беларусі. Так, так, их поделили, гэта было, ну так, я зразумела, что это было такое вырашэнне Лукашэнкі, но яно было вымушанае таксама, таму што ён бы хацеў бы увогуле вось як бы усіх скінуць, так? Потому что ён як бы памешан на 20-м годзе, гэта бачна, і ён хацеў бы вось пазбавіць краіну ад гэтых буйных экстрэмістаў. Конечно, усіх іх, хто вызвалены, хто застаўся зараз унутры краіны, яны будуць лічыцца такавымі, я маю на увазе экстрэмістамі, а некаторыя нават тэрарыстамі. Вось, і, ну, я так зразумела, что ты 15 чалавек, якія пакінулі краіну, насамрэч яны не пакінулі краіну, іх дэпартавалі насамрэч. Это, я так зразумела, самыя буйныя. Вось, з пункту гледжання рэжыму Лукашэнкі. Мне вельмі цікава, як они ацэньвалі, да, вот, как они их ну, делили. Ну. Мабыць, задавалі пытанне, не ведаю. Мабыць, таму што вельмі складана, людзі не гавораць, і мы не маем дастатковай інфармацыі. Но я так зразумела, што першае, ну, увогуле, як бы яны таксама вырашалі, вось, яны склалі гэтыя спіски з некалькіх вось такіх частак. Першая частка была вось гэтая, якія будуць дэпартаваны. Астатнія вось, мабыць, іх пыталі, я не ведаю, можа, ім задавалі пытанні. Но, ведаеце, ёсць людзі, якія застались у краіне, яны з пункту гледжання режима не з'яўляюцца надзейнымі ці там заблудшымі там овцамі там, не, яны як бы свядомыя, это людзі, якія як бы якіх судзілі по таким артыкулам вельмі моцным. Я, напрыклад, маю на увазе маю сяброўку Валерыю Касцюкову, так, таму што яна атрымала увогуле шалёны срок 10 гадоў, і яе таксама ўнеслі ў спісак тэрарыстаў. Вось яна засталася дома. Я гэтаму вельмі радая, таму што я ведаю, што Валерыя не хацела пакідаць краіну. Я не маю, я маю на увазе не тады, калі яна была ў турме, а калі мы з ей размаўлялі, яна, ну, заўсёды мне казала і увогуле ўсім казала, што яна не хоча пакідаць краіну. І вось яе выбар такі, як у Статкевіча, напрыклад. Я так зразумела, што ну, у шмат у каго такі был бы выбар. Ну, напрыклад, там, я не ведаю, першыя вось эти групы вызваленых, іх увогуле ім не задавалі такое пытанне, вы ведаеце, іх дэпартавалі. Я ведаю, што шмат з іх, хто хацеў бы застацца. Но глядзіце, працэс зараз развіваецца. І ўсё ж таки тое, што мы гаворылі, і амерыканцы таксама гэта бачылі, што гэта дэпартацыя, это увогуле, ну, это таксама преступление, это, ну, нельга это говорить, что это, там, не ведаю, благородный поступок, там, акт гуманизма. Я не считаю, что это является актом гуманизма. Они просто решают свои задачи, они что-то получают взамен, они принимают участие в переговорах. Вот, и таким образом они получают, как бы через этот переговорный процесс, они получают то, что хотят, да, или то, что получается у них. Вот и все. Это не акты гуманизма, это, ну, так, это торг. Но, кстати говоря, слово «торг» в переговорах, он не является, как это сказать, там нет негативной коннотации. Вот в английском языке, вообще в англоязычной литературе, этот метод ведения переговоров называется bargaining, да, то есть, ну, буквально перевод это торг, да. И да, это торг. З боку режима, конечно, это торг. Режиму это люди увогуле не патрэбныя. Вось, но мы бачым зараз смягчэнне пазіцыі, таму што яны вымушаны. Іх прымушаюць Злучаныя Штаты. Паглядзім, што будзе далей. Таму што, наколькі я зразумела, вось апошняе інтэрв'ю Коула адносна гэтага, яны будуць таксама настойваць на тым, каб не было бы новых арестаў. Я толькі хацела заўважыць, што тое, што мне спадабалася вось апошнім разам, што Кол нарэшце вось гэта прагаварыў, што вось тое, што гэта ненармальна, што калі на месцы палітвязняў, якіх выпусцілі, прыходзяць новыя. Ну, таксама это весьма, как это сказать, сомнительный результат. То есть яны вызваляюць, вызваляюць, вывозят, вывозят. Насамрэч, ведаеце, што шмат чаго застаецца за кулісамі. Я маю на увазе, напрыклад, тыя дамоўленасці з Літвой, якія патрэбны былі Злучаным Штатам зрабіць, каб гэта ўсё атрымлівалось, потому что они вывозят, они не вывозят Злучаныя Штаты, они вывозят их на тэрыторыю Літвы ці напрыклад, Украины, а потым Польша. Дзякуй польскаму і, па-першае, дзякую літоўскаму ураду, таму што яны былі першымі, хто прыймаў наших дэпартаваных людзей і хто зараз дае там вось дакументы і так далей. Но ўсё гэта, прабачце, но гэта яны не павінны этого рабіць. І таму таксама гэта ёсць вынік перамоў паміж Злучанымі Штатамі, напрыклад, Літвой. І, конечно, ну, Колу не хочется ему выглядаць таким, ну, и, прабачце, дурнем, да, вось яны вывозят, а тут это Набирая это, и что это без конца будет такая? Ну да, таму што вось памятаеце, як яны казалі пра гэту лічбу 1300 палітвязняў, так, а за гэты час ужо колькі людзей пасадзілі, а далей што? То бок яны выпусціць, напрыклад, так, выйдуць 1300 чалавек, якіх захоча Лукашенко сам выпусціць там, так, якіх не захоча, будуць сядзець далей, будуць працягвацца гэтыя таргі. А што далей? Так, ну все, на гэтым сделка скончыцца, і амерыканцы там звернуць увагу на нейкую іншую краіну і палітыку, ці? Я так не лічу. Ну, конечно, я не могу гарантаваць, никто не может гарантаваць, нават Коул не можа гарантаваць, які будзе вынік, да. Але давайте пазітыўны нейкі прагноз такі. Ну, да, но я ўсё ж таки лічу, что Злучаныя Штаты як ніхто, ніякой друг іншы гулец, яны могуць зрабіць вось гэта магчымым. Я маю на увазе вызвалення усіх ці большасці, вось паўплываць на Лукашенко такім чынам, каб не той, каб смягчыць гэтыя рэпрэсіі, но ўсё ж таки спыніць арэсты, напрыклад, да, вось по гэтым палітычным артыкулам. Я не ўпэўнена, но я буду гэта верыць, ну, як бы як уже чалавек, потому что я не только эксперт, я же и человек. И мне хотелось бы, чтобы все-таки это стало возможным. Хотя, конечно, представить себе, что совсем репрессивная политика будет отменена при Лукашенко, я считаю, что это утопичные такие взгляды. Но надо делать то, что возможно. Сегодня возможно вот это, завтра будет возможно что-то другое. А вопрос здесь заключается в том, как много у американцев санкций, чтобы добиться всего до конца. Якой Вот. цаной, так. Мне таксама цікава, што патрэбна прапанаваць Лукашэнку, каб ён паабяцаў хаця б не саджаць, напрыклад, больш людзей за там 20-ы год, умоўна кажучы, просто ўжо. Таму што сёння яшчэ працягваюцца менавіта арэсты, так, за ты самы 20-ы год і ну. Ну так, это што будзе напрыканцы, які будзе напрыканцы, я не ведаю, там некая дамова ці ж нешта ў гэтым родзе, да, таму что вось з гэтага пункту гледжання, конечно, у меня шмат скептыцызму ёсць, но ўсё ж таки добра, что гэты працэс адбываецца і мы убачылі тых людзей, якіх мы вось, ну, напрыклад, я баялась не ўбачыць увогуле. І калі вы памятаеце, напрыклад, 23 год, гэта был такі пік як бы адчаю такой роспачы. Вось. І калі сёння, і ведаеце, вось у меня такія паралелі. Калі сёння мы бачым Ціхановскага жывым і на воле, а Навальный не. Я могу дальше продолжать этот список. Таму да пусть поддаются он этим, извините, калием своим и чым там яшчэ. Людзей вызваляюць. І я, ну, не тое, каб якіх людзей, людзей вызваляюць, якіх мы нават, ну вось я, напрыклад, я баялась увогуле, што мы іх не ўбачым. Ну так, тым больш што у нас уже ёсць людзі, напрыклад, Алесь Пушкін, так, людзі, якія не выйшлі, Вітольд Ашурак. Конечно, потому что гэта, ну, у нас няма ніякіх там, я не ведаю, ілюзій адносна того, что адбываецца за кратамі. Мы добра ведаем, что адбываецца за кратамі. Конечно, мы не ведаем, что адбываецца з канкрэтнымі, ну, вось, там людзьмі, но як працуе сістэма, мы зараз уже ведаем. І як бы, да, вынікі маглі быць значна горш, таму что зараз адбываецца вось гэты працэс вызвалення і тых людзей, якія мы хацелі б убачыць, мы іх зараз убачылі на волі. Это ўвогуле, з майго пункту гледжання, это вельмі добры вынік. І не трэба гэтага не той каб саромецца, не трэба гэтага ну, як бы прыніжаць гэты вынік. Таму что, ну, глядзіце: Беляцкий, Колесникова, Бабарика, Тихановский, вось, журналісты, я маю на увазе Катю, напрыклад, Андрееву там і гэтак далей. Яны зараз на волі. А мы с вами памятаеце, як мы с вами чыталі, як над ними здзекаліся? І што адбывалася, напрыклад, з Марыяй Калеснікавай, з яе здароўем. Вось, а маглі бы і не ўбачыць. Вось гэта вельмі страшна і добра, што гэта не адбылося, добра, што мы зараз бачым на волі. Сапраўды, дзякуй Богу. Слухайце, спадарня Роза, я хацела вам яшчэ, вось вы кажаце, што мы яшчэ шмат чаго не чуем і не бачым таго, што адбываецца за кулісамі. І якраз перад гэтым эфірам мне даслалі спасылку нашыя слухачы на артыкул, які выйшаў на сайце «Зеркала», пра тое, дзе спецпасланнік Злучаных Штатаў Джон Кол расказвае пра сваю першую паездку ў Мінск і як удалося знайсці агульную мову з Александром Лукашэнкам. Я не ведаю, ці чыталі вы гэты тэкст, ці не. Там, ну, пачытаць даволі, канешне, цікава. Ён там вялікі, ён там нешта разважае, ён выступаў у нейкім універсітэце з прамовай, вось, дзяліўся сваімі ўражаннямі. Але Кол там узгадвае пра тое, колькі водкі было на стале, што частку водкі ён просто ціхенька выліваў просто под стол, таму што ён кажа: «Я разумею, што мне шмат нельга, нейкія там людзі, якія сядзелі, іншыя госці, там паднапіліся», што Лукашенко вельмі любіць лаяцца матам. Для мяне гэта было таксама, я не чула просто раней так вось большага. Вось, і вось апісвае падрабязныя такія дэталі. Пытанне, канешне, было, якое мне задалі, ці вось што гэта можна, як пасля гэтага можна казаць пра стыль навядзення такіх перамоваў Александром Лукашэнкі? Вось, то бок паставіць дужа водкі, так, шмат водкі, вось, усіх напаіць і пра нешта там дамовіцца. Вось што гэта кажа ўвогуле пра дыпламатыю кіраўніка Беларусь? Нават пра культурны ўзровень, не только пра дыпламатію. Ну, па-першае, гэта вядомы прыём, калі ты жадаеш, як бы, как это там, разговорить своего врага. А вось это вельмі стары, добрый старый, извините, гэбістскі прыём. Я такое бачыла ў кіно, у розных фільмах гэта вельмі добра Ну, показывае. это не только ў кіно, і ведаеце, ну, ладно, я опущу некоторые детали, но мне зразумела, як бы, тое, что яны карыстаюцца такими прыёмамі. Ой, господи боже, обновите свои эти методички, спадар, паважаныя спадары. Ну, ўсё ж таки, ведаеце, гэта не вызывае такой добрый вынік. Но, мабыць, яны ну, таким чынам показывали сваё, я не ведаю, гасціннасць ці нешта. Мне складана гэта ўсё як бы ацэньваць, таму что я ўвогуле не п'ю. Это для меня вельмі, як бы, такая тэма не зусім зразумелая. Но зразумела іншае, тое, што яны скарысталіся старымі вось такімі метадамі, каб так вось нешта там выцягнуць из свайго гэтага врага. Мабыць, там, чтобы ён так, ведаеце, стал чувствовать как там себя более там раскованным, да, и, может быть, что-нибудь невзначай бы выдал. Да. Выдаў военную таямніцу. Ну, как якую-нибудь, хоть какую-нибудь, да. А вот, чтобы потом поделиться этим с Путиным, конечно, потому что я думаю, что Лукашенко, он как бы работает, естественно, на два фронта. Вот, ему же надо отчитываться перед Владимиром Владимировичем, что было в последний раз, что отбывалось в последний раунд с американцами. Вот и все. Ну, конечно, все, что связано вот с такого рода, как это, техниками ведения переговоров, да, старыми, ну, конечно, понятно. Уровень зразумелы. Стары, добры савецкі ўзровень. Мне цікава яшчэ, а вось маё пытанне было наконт самого Кола. Вось чалавек працуе над, у прынцыпе, вызваленнем беларускіх палітвязняў. Усталёўваецца нейкая дыпламатыя, у прынцыпе, у такія складаныя стасункі, складана гэта ўсё зрабіць. Вось нарэшце нешта атрымліваецца. Чалавек едзе ў нейкі універсітэт, выступае, падчас выступу агучвае такія, у прынцыпе, рэчы, такія пазакулісныя. І всё. Ці не можа гэта паўплываць? У нас же такія вось, Лукашенко ж, ён же такі па жыццю, ён вельмі пакрыўджаны на ўсіх. Так, я разумею. Не, я не думаю, что это паўплывает насамрэч. Вось, а что Когут? Что он такого казаў, чаго нельга казаць? Ён не, калі, ну, я не бачыла гэты артыкул, ён, я думаю, я так зразумела, что ён мае нейкі вопыт, і вось тое, что трэба, он кажа, а тое, что не трэба, ён не кажа. Канешне, паміж ім і яго камандай і камандай перагаворшчыкаў з боку рэжыма уже як бы ёсць нейкія такія контакт такой уже на таком узроўні паміж личность, ну, такой, это очень такой еще личностный уровень, да, отношений. А на самом деле то, что Кол так описывает, я думаю, что он потом еще скажет, насколько тяжело было вести переговоры. То есть не только про водку, извините, да, но вообще в целом, как тяжело вести переговоры. Потому что я не памятаю, когда это было. Это было вот, это да, это был предыдущий раунд. Он нават где-то вот и казал, что было очень сложно в этот раз. Но тем не менее перамоўны працэс працягваецца ў штатным рэжыме. Кожныя 3 месяцы мы бачым групы палітзняволеных, і яны, эти групы, павялічваюцца. Конечно, тое, што як бы санкцыі здымаюцца, і вельмі такія моцныя санкцыі здымаюцца у адказ, гэта, ну, мы тут таксама трэба нам пра гэта абмяркоўваць. Но вось з майго пункту гледжання, калі вось я думаю про тое, что вось банкаўскія санкцыі знялі, а я насамрэч думала, что гэта будзе адбывацца напрыканцы гэтага працэса. Это такая уступка, но я зразумела, что гэта такая вось такая уступка была в ответ на вот то, чтобы еще и людей оставили в стране. То есть это, ну, там американцы умеют торговаться, ну, поверьте мне, да, ну, изображать их уже совсем наивными или глупыми там не надо. Они прекрасно все понимают, она взвешивают все за и против, и у них на эти дела всегда есть всякие разные варианты, они их предлагают и вместе обсуждают. Я думаю, там, в общем, такой разговор идет достаточно деловой. Вот, и я так поняла, что вот да, это была уступка в том числе не только на численность, да, вот эта группа была значительно больше предыдущих в 2,5, да, раза, вот, но и те условия, да, под какие условия они освобождались. Ну, вот кто-то упоминал про кейс Статкевича. Думаю, что да. И это в первую очередь повлияло не на режим, это в первую очередь повлияло на позицию американцев. Я нагадаю вам усім, што Мікола Статкевич пры перадапошнім вызваленнем, так, вывазе людзей з Беларусі, ён просто на мяжы сеў і сказал, што нікуды не паедзе, і яго вярнулі у Беларусь, пасадзілі пасля, дзякуй Богу, перад якраз перамовамі з чарговымі сустрэчы Колы і Лукашэнкі яго выпусцілі, і дай Бог, каб з ім было ўсё добра. Вось таксама віншую Міколу Статкевіча, ягоную сям'ю з днём волі. Так, ідзем далей. Что хотела, я нагадаю вам усім, что вы можете задаваць пытанні. У нас засталося яшчэ хвілін 11, а мы не разгледзелі яшчэ одну важную тэму, якую анансавалі. Пераходзім да міжнароднай бяспекі і сітуацыі вакол Ірана, якая вось таксама выглядае вельмі няпэўненай. Адразу, спадарня Роза, хачу задаць вам такое пытанне. Журналісты вельмі часта выкарыстоўваюць выраз «рэжым аятол». Вы адзначалі, што гэта некарэктнае азначэнне. Чаму такая фармулёўка спрашчае разуменне палітычнай сістэмы Ірана і чаму гэта важна для аналізу канфлікту? Ну, я так зразумела, што, па-першае, гэта было недзе з такім тэрмінам недзе скарысталіся ў рускамоўных медіа, потому что ў англамоўных медіа я не бачыла такого. Вось калі вы адчыніце, там зусім іншае. Чаму? Таму что режим аятол. Это вызначае, что, ну, тут, прабачце, по-руску буду казаць, что их много. Это, значит, коммунистический режим, да? Вот примерно так. Или там режим коммунистов, условно говоря. Но проблема заключается в том, что аятолл на самом деле как бы по пальцам пересчитать. Вот. А этот режим держится не на одном, двух, там, трех, там, пяти, десяти, да, людях, а он держится, основание у этого режима более мощное. И поэтому этот режим, если мы говорим с точки зрения идеологической, он является исламистским, то есть исламизм является доктриной политической, не ислам, не исламский режим, вот это вот точно некорректно, а исламистский режим из названия самой идеологии. А вот если уже вам хочется каких-нибудь там вот там какой-нибудь экзотики сунуть туда, да, в эту характеристику, ну, скажите режим этих самых факихов. Потому что изначально, когда Аятолла Хомейни, который лидер исламской революции, да, не Хаминеи, а Хомейни, когда он написал свой вот этот вот знаменитый труд, который стал идеологическим основанием для революции, он называется «Вилаят-и Факих», что значит правление факихов. Весь этот режим держится там, в общем и целом, по меньшей мере, две опоры. Первая опора, конечно, вот этот исламизм. И этот исламизм, он в первую очередь держится на вот этих вот знатоках ислама. Факихи, буквально, они являются знатоками ислама и права исламского, соответственно, шариата. Да? И вторая опора – это, конечно, стражи исламской революции и все, кто вокруг них, там это басиджи, там и так далее, и тому подобное, да, такая уже военная группа. Но они соединены вместе, почему? Потому что они все объединены под единой вот этой идеологией под названием исламизм, а сама система описана Хомейни как вилаяты факих, значит, правление факихов. Если вы хотите сказать режим, говорите либо исламистский режим, либо уже так хочется вам экзотики подпустить, режим факихов. Режим аятол это ой. Дзякуй вялікі вам за матчастку. Ну, то есть, если так адекватно как бы тому, что происходит. И от этого это не означает, что оценка является более положительной, она просто является более адекватной. Дзякуй вялікі яшчэ раз. Так, часу у нас не шмат, але я спадзяюся, мы хоць трошки паразмаўляем. Але я нагадаю, што у нас праз тыдзень будзе яшчэ эфір, і мы, можа, працягнем гэтую тэму. Злучаныя Штаты, іх саюзнікі заяўляюць пра неабходнасць стрымлівання Ірана, але пры гэтым няма яснасці і ў канчатковых мэтах, і вайна вядзецца без разумення, чым яна павінна завяршыцца. Но это было ясно после первых 3 дней, что стратегии у них нет, что они в тупике, что цель не ясна, вот, что Израиль пользуется ситуацией, решает свои задачи. А задачи Израиля, они отличаются от задач Соединенных Штатов, потому что это два разных государства, хоть они являются стратегическими союзниками. Это первое. Второе, самое главное, видимо, при планировании этой операции очень многие вещи были просто-напросто упущены, опущены или, извините меня, были проигнорированы. Первое из этих вещей, конечно, безопасность Ормузского пролива. И когда, я не помню, кто-то задавал этот вопрос, по-моему, и да, это были на слушаниях в Конгрессе, этот вопрос задавали главе ЦРУ, когда ей задавались вопросы, да, я вспомнила, кто это был, нет, это, извините, это были слушания в Сенате, когда ей задавались вопросы людьми, которые. Ох, если бы у меня было время, я бы вам рассказала, кто это, что это за люди, которые как бы с высоты своей экспертизы, они сидели и просто смеялись над тем, что как отвечала госпожа, там, я не помню, как ее, вот глава ЦРУ, был задан вопрос, один простой очень вопрос. Когда вы планировали операцию, при планировании операции вы вводили в качестве такой одних из факторов возможность закрытия Ормузского пролива? Что отвечает уважаемый чиновник, глава Центрального разведывательного управления? Я не могу вам рассказать детали этого, ну, того, как отбывалось вот это планирование. Вот. Ну и этот самый замглавы комитета, Сенатского комитета по разведке говорит: ведь сам господин президент сказал, что вы не рассчитывали это, этот риск не имели в виду. Вот на таком уровне. Что тут скажешь? Вот. Ну и результат мы с вами сейчас видим. Да? То есть имеется в виду повышение цен на нефть, повышение цен на газ, неясность исхода войны, непонятность, там, чем это может закончиться. Сейчас уже стали обсуждать возможность наземной операции со стороны Соединенных Штатов. Вось давайте пра гэтую наземную аперацыю з вамі таксама трошкі паразмаўляем, да, як вы яе бачыце? Я бы стала сейчас, я бы начала бы с того, что ведутся переговоры или нет. Потому что это сейчас тема номер один. Тема номер два уже про наземную операцию, она еще пока на подходе. Вот, тема номер один: есть переговоры или нет переговоров, это большая действительно проблема. Из всего того, что я прочитала на сегодняшний день, могу сказать, американцы предпринимают очень разные, как это сказать, дипломатические усилия, чтобы найти, вот нащупать, да, возможность вести переговоры. Но при этом у них на руках находится вот этот план из 15 пунктов, который, ну, если это жесткий план из 15 пунктов, то он невыполним вообще. Вот прям просто сразу скажу. Но в целом они действуют через три канала. И там есть очень много, как бы, сторон, которые предлагают свои посреднические усилия. На сегодняшний день задействован Пакистан, Египет и Турция. Ну плюс еще Оман, но проблема в том, что Оман уже задет этой войной. То есть в отношении оманских объектов тоже были эти атаки. Но Оман тоже предлагает себя. Но я точно знаю, что на сегодняшний день коммуникация осуществляется через Пакистан. Через Пакистан был передан этот план из 15 пунктов. Вот, и Турция задействована. Она поддерживает связь с министром иностранных дел Ирана. Там идет связь на уровне министров иностранных дел Турции и Ирана. Вот. Поэтому вот вопрос о переговорах. Есть они или нет. Иранская сторона отрицает, говорит, никаких переговоров нет. Американцы говорят, что нет, переговоры идут и так далее и тому подобное. Истина, как всегда, где-то посередине. Есть эти усилия, есть треки, пока результатов нет. Пока результатов не будет, доказать, что есть или нет переговоры, невозможно. Это первое. Что касается наземной операции. Для наземной операции нужно не меньше 50 тысяч этих самых десантников. Ну, как это, американских военнослужащих, которые бы высадились и осуществили бы там какую-то операцию. Возможно, какая-то мини-операция на каких-нибудь там островах, вот тогда, может быть, этого хватит. Если вы внимательно следите, какую численность американских военнослужащих сейчас перебрасывают, то сейчас их пока недостаточно для осуществления масштабной наземной операции, как это было, например, в Афганистане или в Ираке. Вот. Если речь идет о небольших операциях, я имею в виду там вот эти острова, там где-то там нефтяная инфраструктура или инфраструктура военная, да, в Ормузском проливе, это одно. А если речь идет о наземной операции, опять-таки вопрос свержения режима. Ставится задача свержения, по-моему, уже не очень, как-то уже на второй план отходит. Вот. Но все равно проблема заключается в том, что планы Дональда Трампа, они не очень ясны, не очень понятны. И веры его словам нет вообще никакой. Абсолютно. Потому что он говорит сегодня одно, завтра другое, послезавтра опровергает предыдущие два. Пры такой сітуацыі ёсць рызыка пашырэння канфлікта і уцягвання яшчэ большых там колькасці краін Персійскага заліва ў гэты канфлікт, так? І што будзе ключавым фактарам: бяспека, энергетычныя інтарэсы? Люди. На первом месте это люди. Нет, не нефть, не цена. Вот я об этом постоянно говорю, и меня все равно не слышат. Услышьте меня, наконец. На сегодняшний день международные гуманитарные организации уже зафиксировали перемещенные лица внутри страны, то есть это беженцы имеется в виду, 3 миллиона 200 тысяч человек. Так было примерно 4-5 дней тому назад. Я думаю, что сейчас немножечко, скорее всего, цифра меняется, но, к сожалению, нет оперативной информации. Что это означает? Это означает, что возможно пересечение границы. Теперь представьте себе, что такое беженцы 3 миллиона, хотя бы 3 миллиона. Хотя я думаю, что это самый минимальный уровень сейчас. Кто граничит на сегодняшний день с Ираном? Ну, вот какие границы? Это как раз те страны, которые сейчас кровь из носу хотят начать переговоры, чтобы начались переговоры. Первое — это ирано-турецкая граница, второе — это ирано-пакистанская граница. Поэтому они так, извините меня, копытом бьют и делают все для того, чтобы война не продолжилась. Регион, имеется в виду регион Персидского залива, с той стороны залив, арабские страны Персидского залива, конечно, они заинтересованы в том, чтобы эта война как можно скорее закончилась. Они очень боятся эскалации по очень многим причинам. И первая причина – это дестабилизация политической ситуации у них внутри. Потому что никто до сих пор опять не сказал, но в этих странах, собственно, граждане этой страны, которые рождены там, да, их не так много, а в основном у них это гастробайтеры, по-нашему говоря. Численность гастробайтеров, например, в Дубаях 80%. А те, что европейцы, да, они просто сядут и улетят. А те, что не европейцы, те, конечно, с теми сложнее. А есть еще, например, шиитские меньшинства в этих странах, которые находятся, ну, как бы их интересы более или менее органичные с Исламской Республикой Иран. Или, например, в Саудовской Аравии есть такие. Поэтому для них проблема номер один – это политическая дестабилизация. Это то, о чем, кстати говоря, сказал Эрдоган. Вот, вы знаете, что в мусульманском мире сейчас завершается, уже завершен священный месяц Рамадан, и вот последние там несколько, 3-4 дня, по-моему, сегодня заканчивается этот праздник Ид аль-Фитр, да. Вот, он как раз вот на открытии с этого празднества, он сказал, что региона адбывалася в 2014-17-18 годах, речь идет об исламском государстве. Что-нибудь в этом роде появиться вполне может на руинах режима в Иране. Вот. Уже не говоря о том, что всегда рекрутинг хорош тогда, когда огромное количество беженцев, людей, которые лишились своего крова, заработка, семьи. Это отличная социальная база для рекрутинга в разного рода радикальные организации. Вот, поэтому политическая дестабилизация в таких условиях, она вполне реальна, уже не говоря о серьезных проблемах экономического характера. Что цены сейчас идут вверх. Поэтому в этой связи я хотела бы отметить, все эти критерии относительно цен на нефть, цен на газ там, и такое очень общее слово «безопасность» на самом деле не учитывает самого главного. Это людей, население этого региона. А именно здесь кроется главная проблема и опасность. Дзякуй вялікі, сябры. Мы працягнем размаўляць на гэтую тэму праз тыдзень, і я думаю, што прыдумаем яшчэ нейкія тэмы, якія вам будуць цікавы. Я нагадаю, што сёння ў нас у эфіры была кандыдатка гістарычных навук, паліталагіня Роза Турарбекова. Дзякуй вялікі. У студыі працавала Марыся Вайтович. Заставайцеся з намі.